Прывітанне, гэта падкаст зроблена ў Польшчы. Мы размаўляем пра польскую палітыку. Гэта Максім і Кірыл, і сёння мы паразмаўляем пра наступныя выбары прэзідэнцкія. Прэзідэнцкія выбары ў Польшчы гэта найбольш папулярныя выбары сярод усіх. Слухай, чаму? Падаецца, што партыі больш вырашаюць. Чаму прэзідэнцкія ўсё роўна такія папулярныя? Тут ёсць некалькі фактараў. Перш за ўсё, падчас прэзідэнцкіх выбараў мы галасуем часцей за ўсё не на нейкую канкрэтную праграму, а на твар. Вось на асобу. Так, гэта вельмі персанальныя выбары. Таму на іх ходзіць больш людзей. І другі фактар гэта ўсё ж такі таксама уплыў таго, што мы знаходзімся ў усходне-цэнтральнай Еўропе. Ось тут усё ж такі ёсць такая цяга да нейкага аднаго чалавека, які вось да лідара. Да лідара, вождя, правадыра, прабачце. Таму на гэтыя выбары гістарычна прыходзіла найбольш людзей, у некаторыя моманты нават амаль што 70%. Распавядзі пра таймлайн. Тыпу, калі што будзе адбывацца. Вось наколькі я ведаю, выбары ў наступным годзе, 25-м, але мы вось з тобой размаўлялі перад запісам, і ты казаў, што гэта будзе вельмі доўгая кампанія, хутка будуць усе агітаваць. Распавядай. Насамрэч кампанія ўжо пачалася. Вось, гэта як з тым суслікам. Вы яго не бачыце, але ён ёсць. Некаторыя прыкметы таго, што кампанія пачалася, бачна ўжо некалькі месяцаў. Напрыклад, Рафал Часкоўскі, адзін з найбольш верагодных кандыдатаў з боку грамадзянскай кааліцыі. І мэр Варшавы. І мэр Варшавы. Так, вельмі папулярны мэр Варшавы. Ён ужо падчас мітынгу перад выбарамі ў Еўрапарламент, які адбыўся, калі не памыляюся, у траўні на замкавай плошчы ў Варшаве, выступіў з прамовай, якую ўсе адразу акрэслілі прэзідэнцкай прамовай. Ну, ён там казаў такія пафасныя, узнёслыя рэчы, як заўсёды, гэта палітыка, так? Ось. Але з пункту гледжання палітычнага маркетынгу гэта была менавіта такая персанальная прамова, што вось ёсць я, вось я такі добры, хорошы, прыгожы, калі ласка, галасуйце за мяне. Ён, канешне, гэтага не казаў наўпрост, але гэта было зразумела. Добра, пра Рафала яшчэ паразмаўляем. Таймлайн. Што калі мы дазнаемся кандыдату? Увосені. У дадзены момант цяжка сказаць пра канкрэтныя даты, але можна паразважаць. Верагодней за ўсё, прыкладна ў кастрычніку ў лістападзе мы ўжо будзем ведаць галоўных кандыдатаў. Увогуле ПіС, напрыклад, любіць вельмі спалучаць такія здарэнні з нейкімі датамі. І ў лістападзе ёсць вельмі прыгожая дата, 11 лістапада, Дзень незалежнасці. Вось, так яны зрабілі ў 2014 годзе, калі выставілі Дуду у якасці кандыдата, яны вось абвесцілі, вось гэта быў палітык, дарэчы, мала каму знаёмы, такі з трэцяга там шэрагу прыкладна. Вось, і верагодней за ўсё яны зробяць гэта таксама 11 лістапада ў гэтым годзе. Платформа прыкладна ў той жа самы час. Вось, насамрэч у дадзены момант ёсць толькі адзін кандыдат, які ужо, можна сказаць, ёсць. Вось, гэта Шымон Галоўня. Вось, ужо ягоны кааліцыянт, то бок лідар партыі ПСЛ Косіняк-Камыш, ужо пацвердзіў, што іхнім кандыдатам будзе Шымон Галоўня. Ну, і ён зараз спікер Сейма. Ён маршал Сейму, так, то бок спікер. Вось, пра ягоную асобу мы таксама яшчэ будзем абавязкова размаўляць, таму сачыце за анонсамі нашых выпускаў чарговых. Калі гаворка пра выбары адбудуцца ў траўні. У траўні 25-го года. Гэта ўжо дакладна. Это яшчэ невядома, які гэта будзе тыдзень. Ось, яны адбудуцца ў нядзелю, вядома. Але гэта хутчэй за ўсё будзе травень. Я так ставлю, што прыкладна напрыканцы траўня. Ось. Бо кадэнцыя Дуды скончваецца вось на пачатку жніўня. І тыпу, вось, усе будуць агітаваць колькі? 5 месяцаў? 6, 7? Не. Маршал Сейму, ён абвяшчае... Шымон Галоўня, так. Гэта ягоная прэрагатыва ўвогуле абвяшчэння даты прэзідэнцкіх выбараў. І вось будзе некалькі там десяткаў дзён, там прыкладна, скажем так, 2 месяцы ці нешта каля таго, каб займацца афіцыйнай агітацыяй. Але неафіцыйная агітацыя, яна ўжо ідзе. Давай яшчэ раз паразмаўляем пра кандыдатаў. Вось ты ўжо некага назваў, але вось ёсць асноўныя партыі, ёсць кааліцыя, ёсць ПіС, ёсць паасобку быццам бы Шымон Галоўня ідзе. Ну, ён быццам бы ад кааліцыі, не ад кааліцыі, ад сваёй партыі. Ці можа быць нехта, вось,
па-за межамі партыі? Заўсёды ёсць нехта па-за межамі партыі. Заўсёды ёсць нейкія кандыдаты, ёсць, напрыклад, фрыкавыя кандыдаты. Варта ўсё ж такі глядзець на гэтых асноўных кандыдатаў. Так? І вось будуць, хутчэй за ўсё, 5. То бок, адзін ад правай справядлівасці, адзін ад грамадзянскай кааліцыі, адзін ад трэцяй дрогі, адзін ад левых і, канечне, конфа. По прозвішчах, хто гэта можа быць? Распавяду пра найпростшы пункт. Гэта ўсё ж такі платформа абватэрская, бо тут можна сказаць, што ўсё вядома, усе робяць стаўкі на то, што кандыдатам будзе Рафал Часкоўскі. У яго амаль што атрымалася перамагчы Дуду ў 2020 годзе, прабачце. І гэта будзе ягоны другі заход, і ягоныя шансы сапраўды вялікія. Наколькі я ведаю, там розніца была ў адсотак ці каля таго? Здаецца мне, што ўсё ж такі крыху больш, 3% з чымсьці. Але гэта не так шмат, насамрэч. Асабліва, калі ўспомніць пра адміністрацыйны рэсурс, які выкарыстоўваў ПіС. Дарэчы, гэта таксама вельмі добры матэрыял для асобнага выпуску ці каментара, прынамсі. Калі захочаце пра гэта пачуць выпуск, пішыце ў каментарах, і мы абавязкова зробім. Вяртаемся да тэмы. Рафал Часкоўскі – гэта асноўны кандыдат платформы абватэрскай. Але варта памятаць, што ніводная партыя не з'яўляецца маналітам. У кожнай партыі заўсёды ёсць фракцыя. Ёсць фракцыі, ёсць таксама проста нейкія значныя персоны, якія маюць амбіцыі. І ў платформе яны, канешне ж, ёсць. Заўсёды ёсць Радак Сікорскі. Гэта цяперашні міністр замежных спраў і былы міністр замежных спраў, які, і на маю думку, таксама з'яўляецца найлепшым міністрам замежных спраў у Польшчы за ўсю гісторыю сучаснай Польшчы. Плюс ёсць яшчэ одно цікавае меркаванне. Ходзяць чуткі, што нібыта сам Дональд Туск можа выставіць сваю кандыдатуру. Ён некалі... Ён зараз прэм'ер. Ён зараз прэм'ер, так. Ён зараз прэм'ер, і ён некалі балатаваўся ў прэзідэнт у 2005 годзе. Ягоным контркандыдатам быў Лех Качынскі, адзін з братоў Качынскіх. І ён прайграў праз чорны піяр з іхняга боку. У гэтым быў замешаны чалавек, пра якога я ўжо казаў у мінулым выпуску, Яцек Курскі. Окей, платформа Рафал Часкоўскі. Хто яшчэ? Канечне, будзе нехта адпіс. Але мы не ведаем, наколькі я чытаў нейкія медыа, і тыпу яны шукаюць нейкага маладога кандыдата, каб ён не быў звязаны з нейкімі памылкамі. Так, гэта ўвогуле цікавая сітуацыя. Асабіста Яраслаў Качынскі збіраецца зрабіць, прынамсі, ўсё выглядае так, быццам ён збіраецца зрабіць аперацыю Дуда 2.0. Ён падчас нядаўняга паседжання ў партыі сказаў амаль што даслоўна, што мы шукаем высокага, прыгожага, маладога бацьку, які не замешаны ў скандалах. Насамрэч, вельмі цяжка знайсці кагосьці падобнага ў пісе, асабліва, калі гаворка пра апошні пункт не замешаны ў скандалах. Таму у дадзены момант няма ўвогуле упэўненасці, хто будзе. Але ёсць некалькі асобаў, якія дакладна маюць амбіцыі прэзідэнцкія. І першая асоба – гэта Матэўш Маравецкі, які быў прэм'ерам некалькі гадоў вось апошніх. Гэта чалавек, які дакладна хоча стаць прэзідэнтам. Гэта па ім проста бачна. Ёсць яшчэ спадарня Беата Шыдла. Гэта прэм'ерка, якая была перад Маравецкім. Але яе шансы апошнім часам малеюць. Але пра гэта мы будзем яшчэ размаўляць, бо памятайце, што тэма выбараў будзе цягнуцца ўвесь год, і тут будзе вельмі шмат цікавага, верце мне. Плюс ёсць яшчэ некалькі маладых людзей. Гэта Тобіас Бахэнскі, якога ПіС выставіў у прэзідэнта Варшавы падчас выбараў у сакавіку, лакальных выбараў у Польшчы. І некалькі дэпутатаў тыпу, напрыклад, Богуцкі, яшчэ там некалі... Так, пра гэта будзем яшчэ размаўляць. Калі гаворка пра Чэчам Дрога, тут я ўжо сказаў, што будзе яшчэ манагалоўне, і гэта амаль што пэўнік. Пра ягоныя шансы мы таксама будзем размаўляць, бо там не ўсё так гладка, як яму яшчэ здавалася з паўгады таму. Ад канфедэрацыі, на мою думку, будзе альбо Славомір Менцен, альбо Кшыштоф Босак. Гэта вось... Гэта лідары партыі. Лідары партыі. Там ёсць яшчэ некалькі лідараў, бо гэта такая вялікая група партый. А ад левых паглядзім. Ходзяць чуткі, што яны могуць увогуле адмовіцца ад выстаўлення свайго кандыдата, бо апошнім часам іхнія натаванні ў апытаннях сапраўды слабыя. І могуць проста падтрымаць грамадзянскую платформу. У каго самыя вялікія шансы?
Наколькі я разумею, гэта Рафал Часкоўскі, бо ён вельмі папулярны палітык, ён ужо удзельнічаў у выбарах і зараз падаецца, што быццам бы ён ужо распачаў сваю кампанію. Усё нібыта выглядае так, што найбольшыя шансы у Часкоўскага, але варта памятаць, што да выбараў яшчэ прыкладна 10 месяцаў. У палітыцы гэта проста эпоха. Можа змяніцца ўсё. Я вам некалі распавяду пра то, як Броніслав Камаровскі прайграў выбары ў 15 годзе. Гэта быў проста спектакулярнейшы факап, бо даслоўна за 3 месяцы да выбараў адзін з публіцыстаў, вельмі знаных публіцыстаў, напісаў, што каб Камаровскі прайграў, ён павінен пераехаць цяжарную манашку на пераходзе для пешаходаў, так? Ён гэта зрабіў. І ён, скажем так, можна сказаць, што ён гэта зрабіў, і там сапраўды вельмі проста... Я памятаю, як я трымаўся проста за твар, фейспалміў на кожным кроку. І гэта кандыдат ад кааліцыі быў? Гэта быў кандыдат ад кааліцыі, ён ішоў на другі тэрмін. Дзейны прэзідэнт на той момант. Усё вельмі моцна залежыць ад таго, каго выставіць спіс. Вельмі моцна залежыць. Але ўсё ж такі шансы большыя ў Часкоўскага, хаця некаторыя людзі кажуць, што гэта, нягледзячы на тое, што ён увесь такі прыгожы, валодае 5 мовамі, ён вельмі адукаваны чалавек, прыгожа размаўляе і так далей, што гэта не найлепшы кандыдат на ваенныя часы. Усё ж такі ў нас за ўсходняй мяжой так найвялікшая вайна за апошнія 10годдзі, якая менавіта ў прэзідэнцкіх выбарах можа мець уплыў. Бо пытанне бяспекі, дзяржаўнай бяспекі, яно проста ў топе. Кандыдату дазнаемся праз некалькі месяцаў і пакуль што будзем разважаць і трымаць вас у курсе навінаў. Тут насамрэч не тое, што мы дазнаемся па кандыдату, вельмі цікава будзе назіраць пра тое, што будзе адбывацца, напрыклад, у пісе, бо там будзе сапраўдная вайна. Яны перагрызуцца паміж сабой за магчымасць быць кандыдатам, таму за гэтым будзе назіраць сапраўды вельмі цікава. Мы ўжо сказалі, чаму людзі ходзяць галасаваць на гэтыя выбары, чаму яны больш папулярныя, але ці сапраўды яны такія важныя? Падаецца, што Сейм усё вырашае, ёсць урад, ёсць прэм'ер-міністр. Давай коротка. Чаму гэта сапраўды важна? Я ўжо казаў у мінулым выпуску, што функцыі прэзідэнта яны такія даволі абмежаваныя. Так, яны насамрэч зводзяцца такіх хутчэй за ўсё рэпрэзентатыўных. Але ў яго ёсць некалькі інструментаў, якія моцна ўплываюць. Калі адбываецца такая сітуацыя, як цяпер, яна называецца кохабітацыя. То бок гэта суіснаванне прэзідэнта і прэм'ера, ці ўраду, з двух розных палітычных лагераў. І ім неяк трэба супрацоўнічаць. У варунках палярызацыі, якая ў дадзены момант назіраецца ў польскім грамадстве і ўвогуле ў палітыцы, гэтая кахабітацыя вельмі складаная. Ім вельмі цяжка дамовіцца амаль што па кожнае пытанне. Сапраўды. Гэта перацягванне коўдры на свой бок, гэта можна назіраць апошнія паўгады. І галоўным інструментам прэзідэнта з'яўляецца вета. У дадзены момант мы назіраем, напрыклад, што адбываецца па некалькіх пытаннях. Перш за ўсё пытанне абортаў. Канечне, кааліцыя і паміж сабой не можа дамовіцца, але нават калі б яны дамовіліся і прынялі такі закон і накіравалі яго ў прэзідэнцкі палац, Дуда ніколі б не падпісаў. Бо, магчыма, вы не ведаеце, але Дуда, нягледзячы на тое, што ён даволі малады чалавек, ён яшчэ больш кансерватыўны, чым Качынскі. Ён, здаецца, ніколі не казаў гэта публічна, але інсайды ад людзей, якія з ім супрацоўнічаюць, кажуць, што ён, напрыклад, забароніў бы аборты нават у сітуацыі, калі жанчына была згвалтаваная. То бок нават гэта для яго не прычына, каб дазволіць жанчыне зрабіць аборт у такой сітуацыі. І акрамя права вета, прэзідэнт валодае яшчэ некалькімі важнымі інструментамі. Гэта, перш за ўсё, магчымасць накіроўваць амаль усе законы ў канстытуцыйны трыбунал, гэта ягоная прэрагатыва. Ён, як чалавек, які кантралюе парадак у дзяржаве, мае магчымасць гэта рабіць. Плюс прэзідэнт мае важную ролю ў сістэме нацыянальнай бяспекі. То бок ён прызначае некаторых генералаў, кіраўнікоў розных вайсковых служб і гэтак далей. І мае пэўны ўплыў на замежную палітыку. Напрыклад, у дадзены момант адбываецца спор паміж прэм'ерам і прэзідэнтам адносна амбасадараў
Туск хоча зняць усіх амбасадараў, якія былі прызначаны Дудай, якія сцісла з ім супрацоўнічалі, замяніць іх на сваіх людзей. Дуда на гэта не пагаджаецца. Ну і вось, каб гэтага пазбавіцца для кааліцыі, якая ў дадзены момант кіруе Польшчай, вельмі важна гэтыя выбары выйграць. Чаго чакаць ад гэтай прадвыбарнай гонкі? Бо падаецца, што гэта суперважны выбар для ўсіх, і будзе проста мяса. Мяса будзе шмат крыві. У палітычным такім, скажем так, пераносным сэнсе. Кампанія будзе, напэўна, брутальнай, вельмі гарачай, вельмі доўгай і вельмі цікавай. Ну і асноўная бойка будзе паміж кандыдатам ПО і ПІС. На дадзены момант усё выглядае так, што ў другім туры выбараў сустрэнуцца кандыдаты ПІС і ПО. На самой справе гэта ўсё. Мы з тобой ўсё распавялі. Зноў-такі, падтрымлівайце нас, калі ласка, лайкамі, каментарамі. Калі вам цікава нейкая канкрэтная тэма, якую мы вельмі коротка, сцісла абазначылі ў гэтым выпуску, пішыце ў каментары, мы зробім асобны выпуск. Вось, і нам вельмі таксама будзе важна ваша падтрымка фінансавая на BuyMeACoffee ці наўпрост у Ютубе, таму што мы самі робім гэты падкаст без усялякай падтрымкі. А цябе дадам, што так, нам вельмі важны ваш фідбэк, таму, калі ласка, пакідайце свае каментары. Можете таксама падпісвацца на нас у нашых соцсетках. Спасылкі будуць у апісанні да відэа. Для мяне ў Твітары, на Макса ў Твітары, у Інстаграме таксама. І да сустрэчы!